Беларуска адкрыла школу для дзяцей з інваліднасцю ў індыйскай глыбінцы. Святлана Саўчук нарадзілася ў Беларусі. З дзяцінства яна марыла пра місіянерскую дзейнасць. Ужо 11 гадоў беларуска жыве ў вялікім індыйскім горадзе Куч-Біхар. Разам з мужам Раджам яна кіруе дабрачыннай школы для дзяцей з парушэннямі зроку і асаблівасцямі развіцця. Паводле слоў Святланы, школа не бярэ з бацькоў плату за навучанне, а сама установа зарэгістравана як дабрачынная арганізацыя. Пад апекай Святланы і Раджа знаходзіцца 70 выхаванак. Для многіх школа гэта не проста месца, дзе атрымліваюць адукацыю, а адзіны сапраўдны дом. Бывалі выпадкі, калі бацькі літаральна адмаўляліся забіраць дзяцей дадому на канікулы, бо не маглі дазволіць сабе фінансава нават іх пракарміць. Навучанне ў школе арганізавана ў некалькі этапаў. Да 8 класа дзеці атрымліваюць адукацыю непасрэдна ў школе. Пасля гэтага яны застаюцца жыць у інтэрнаце, але працягваюць навучанне ўжо ў звычайных гарадскіх інклюзіўных школах, каб сацыялізавацца з іншымі дзецьмі. Тым, хто дэманструе поспехі ў вучобе, дапамагаюць паступіць у каледж або атрымаць прафесію. Сярод выпускніц ужо ёсць настаўніцы, супрацоўніцы банкаў і пошты і фізіятэрапеўткі. Акрамя вучобы Святлана курыруе 2 праекты для дзяўчынак. Першы пекарня, дзе дзеці вучацца выпякаць хлеб. Другі школа вязання крючком. Часам з'яўляюцца сапраўдныя замовы, і дзеці могуць зарабіць свае першыя грошы. Дзякуючы Святлане дзесяткі дзяцей атрымалі шанец не толькі на адукацыю, але і на самастойнае, годнае жыццё.